Алексей Дудараў. Вечар. Дзея другая. Хата Васіля. Звычайна, як і ўсе іншыя хаты. Усё ёсць, што трэба. Стол, табурэткі, печ, старенькі тэлевізор, радыё, фотаздымкі ў рамачках на сцяне. Ганна тупае каля печы. Чырвоныя водсветы полымя скачуць па старэчым твары. Раніца. Ганна падышла да акна, кліча: «Васіль, хадзі снедаць!» Дастае з печы патэльню, на якой скварчыць яешня, і проста на чапяле нясе яе да стала. Паставіла, рэжа хлеб, прыносіць сенцаў з банок малака, кладзе відэльцы, ставіць кубкі, чакае. Потым зноў падыходзіць да акна. «Ці чуеш ты там? Сонца не патухне, а яешня прастыне». Праз хвіліну ўваходзіць Васіль, распранаецца, нетаропка мые рукі над вядром каля парога. «І з кім сёння размаўляць? Хмары на небе». З хмарамі размаўляў. «На дарогу ты глядзеў?» Стаяў і глядзеў. Бачыла я. Васіль. Мерзне зямля. Калі снегам за гэты тыдзень не прыкрые, вясной не нап'ецца ўдосталь. Памёрзламу ўся вада ў раўкі сыдзе. Зашмягне летам. Слабы колас будзе. «Садзіся, еш! Во яешня, дранікі, гуркі». Васіль сядае. «А ты?» «А я каля печы нанюхалася. Пагляджу, як ты есці будзеш». «Дык ты еш і глядзі». «Ай!» Васіль голасам гаспадара. «Сядзь, я табе сказаў». Ганна сядае, снедаюць. Ганна раптам ціха засмяялася. «Добра замужам усё-ткі». «Ай-ёечкі». «Ты во крыкнуў, яно і добра. На мяне ж Піліпа ніводнага разу голасу не падняў. Да вайны колькі мы там пажылі, а пасля хварэў, асколкі ў сэрца калолі. Ніводнага разу не крыкнуў. А на бабу іншым разам і трэба. Весялей неяк». «Можа, цябе і паганяць, калі для весялосці?» «Не, ганяць не трэба. А крыкнуць, крыкне іншым разам». «Крыкну». «Трэба было нам раней сысціся. Чаго не казаў?» «Саромеўся». «Або, у нашых гадах саромецца». «Ды любіў я цябе трохі маладым». «Ідзі ты». «Што ідзі ты? Па табе ж увесь сельсавет сох. Каса была ўтрох, павесіцца можна». «Была». Да гэтага часу дзіўлюся. Такія хлопцы вакол тапталіся. Я таптаўся. Ніхто не думаў, не гадаў, што Піліп цябе круціць. Усім дарогу перабяжыць. І як ён цябе ахмурыў?» «А ніяк. Памятаю, на купалле збіралася. А ён прыйшоў да нас у хату і брась перада мной на калені. Ды як заплача. Ганна, кажа, ратуй, не пойдзеш за мяне, сэрца лопне ад болю. І так мне яго шкада стала, так шкада, што тым жа вечарамі пайшла за ім па купальскія кветкі ў чысты лог. Там ён маю касу і расплёў. Наліць малака». «Налі».
Так яно, мабыць, трэба. Што? Усё. Снедаюць. Ганна ўстала. Пайду ў сваёй хаце печ прапалю. На што? Хата павінна цёплай стаяць. Холаду яе грэх пускаць. Ідзі. Ганна падышла да дзвярэй. Васіль, Што? ты мне ўсё ж праўду скажы. Ты тады пісаў, радзіў, каб мне гусей праспявалі. Толькі праўду. Васіль злосна. Ну што ты з ёй будзеш рабіць? Паўгода я ёй адно, яна другое. Замахаў рукамі. Ну я. Няхай буду я, калі табе лягчэй жыць ад гэтага. Ідзі. Ганна. Пазней трохі сена казе падкінь. Ладно. Ганна выйшла. Васіль пачынае збіраць са стала. Уключыў дынамік. Зараўла музыка. Васіль выключае дынамік. У хату ўрываецца ўзбуджаны нервовы гастрыт. У руках газета. Привет, жаних. Здароў. А дзе маладуха? Печ пайшла паліць у сваю хату. Добра жыве, і дома, і замужам. Ну чаго глядзіш? Усё адно буду хадзіць да цябе. Хадзіў і буду. І што я ў цябе такі влюбёны? Маладым пеўнем пахадзіў па хаце. Васіль назірае за ім. Спыніўся. Васіль, хочаш з глузду з'ехаць? Хачу. Гастрыт радасна. Я машину по латарэйцы выйграў. На пошту зараз зазірнуў, праверыў. Во! Паказвае газету, беражліва дастае з кішэні латарэйку. Аўто! Аблапошыў государства! Ну і што? Ты рубель выйграваў хоць раз? Не. А я машину. Ну і што? Што ты завёўся? Ну і што? Скажы, што зайздросна, а? Ну скажы. Васіль глядзіць на яго спакойна і стомлена. Ладно, стаў яешню, замочым. Машина ўсё-ткі. Дастаў з кішэні бутэльку віна. Ну і што? Сядай. Дастаў шклянкі, паставіў закуску. Гастрыт адкаркаваў віно, наліў чаркі, задумаўся. Васіль. О! А Бог ёсць? Сонца ёсць. Падла! Рашуча паставіў шклянку. Выганю зараз. Ды не на сонца я тваё, супакойся. На Бога, на лёс свой, на жыццё. Усё да мяне бокам. Усё жыццё прайшло на 50%, усё напалавіну. Ты во мне скажы, справядлівае жыццё на гэтай зямлі, а? Хаця што пытацца, ты ж сонцу молішся. А ці меў ты хоць раз у жыцці тое, чаго вельмі хацелася? Заўсёды. А я ні разу. Толькі напалавінку. Во, памятаю ў маленстве, хадзіў неяк па грыбы. Цалюткі дзень па хмызняку паўзалі, усе там сыраежак, лісічак збольшага накалупалі, а я вот такенны баравік. Белы, крэпенькі. Шапка дзвюма рукамі не накрыць. Лета тады сухое было, яшчэ ніхто баравікоў не знаходзіў. Усе ахаюць, зайздросцяць, у кошык зазіраюць. Шчасце! Памятаю, на ўсіх глядзеў, як на мурашак. Дадому прыйшоў, ножычкам чык гэты баравік.
а ён чарвівы. Ага, ушчэнт сточаны. Вот табе і шчасце. Гадоў 6 мне тады было, і з таго часу усё напалавіну. Падняў чарку. Давай, Васіль. Будь здаров. Ай! Выпілі. І хаця б жонку маю нябожчыцу взять. Я ж так па ёй сох. Ад кахання плакаў па начах. Ніхто яе так не любіў. А яна за братам тваім, за Андрэем бегала. Нядоўга, праўда. Што зноў я вінаваты? Час быў такі, разумееш, час. Я ж нічога не кажу. Ну, забралі Андрэя. Поплакала моя Алёна, поплакала, ды і пашла за мяне. Забылася, здаецца, пра ўсё. І вяселле было добрае, і яна вясёлая, ўсё добра. Шчасце. Дачакаўся свайго, паказаў Кукіш. Во, з маслам, як кажуць. Зноў мяне гэта палавінка, каб і агонь спёк. Не, яна ніводнага разу не ўспомніла пра Андрэя. А толькі душой я адчуваў, душой, што клалася яна са мной спаць, як у труну кладуцца. Засне, дык ужо потым абдымае мяне, цалуе, шэпча нешта. Не разумеў, што з бабай робіцца. А яна, аказваецца, яго, Андрэя, у сне бачыла, у сне лашчыла. Перад смерцю прызналася. 40 гадоў жыла са мной, а па начах яго абдымала. Ведаеш, дзеці, здаецца, на Андрэя падобныя. Што ты пляцеш? У старэйшага і нос, і вочы, і чупрына, як у яго. Чарнявы ж. У нашым родзе спакон веку такіх не было. У Алёны бацька цыган быў, хіба не ведаеш? А Андрэй? Я же памёр праз паўгода ў Сібіры. Гастрыт нервова. Ды мае гэта дзеці, мае. Хіба я не ведаю, толькі мае і як быццам не мае, на палову. Зноў на праклятую палову. Зубамі, рукамі вырываў шчасце. Што толькі не рабіў. Усё дарэмна. А што рабіў? Гастрыт не адразу. Усё рабіў. І вайна гэтак жа прайшла. Людзі галовы клалі, кроў лілі, калекамі вярталіся, а я ў палоне ўсе гады. І во, як бачыш, не ваяваў, а перажыць такое давялося. Успомніць страшна. Сам здаўся. Што? Я кажу, палон. Самі не сам, на палову. Нас под Віцебском раскалашматили усю дивизию. Человек 5 собрались, выйти шукаем. Винтовки были, а патрона у меня 1. И все. Ночами до своих выбирались. А на третий, сдается, день на немцев напоролись. Я бабахнул со своей винтовочки. И все. Нема чым больше воевать. И трэба ж было гэтай проклятой кулі ў немца трапіць. Поставили яны нас, пытаются. Хто? Маўчым. Яшчэ раз. Хто? Маўчым. Афіцер аўтамат хапае замком, клац-клац. Ну, думаю, капцы. І раптам один маленькі худзенькі заморак з Полацка, што ад кожнага шораху бялеві заікаўся, выходзіць. Я, кажа, я страляў. Немец яму чаргу ў жывот, а нас у лагер. Наліў віна, выпіў, паглядзеў на пустую бутэльку. Мо яшчэ збегаць? Не трэба. Чаго ты тады вылупіўся? Нічога. Тут уже не на палову атрымліваецца.
Я не ўсё расказаў. Той бедны хлопец яшчэ варушыўся на крывавым пяску, калі я апрытомніў. Кінуўся да гэтага афіцэрыка. Пан, крычу, пан, не ён гэта, не ён. Што, не верыш? Чаго ж? А яны рагаталі. Паскуды. І не паверылі, што я страляў. Во, бачыш як? І тут хапіла смеласці толькі на палову. І шчасця на палову. Жыць застаўся, да пенсіі дажыў, а той бледны твар хлопца да гэтага часу сніцца. Твары крывавы пясок. А так, о, Васіль. Усё жыццё так. Лёс. Працаваў заўсёды на нейкай пасадзе. Паважаць павінны ўсе былі. У вочы паважалі, а за вочы. Як мяне ўсе 40 гадоў клікалі? Гастрытам. Ага, нават пад старасць. Ганну во я ўгаварыў замуж выйсці. Згадзілася і да цябе пайшла жыць. А цяпер во гэты білет. Нашто ён мне? Маладзейшаму б каму-небудзь. Каму пажыць хочацца, каму трэба, а мне? У хлеў мне на ёй ездзіць і што? Дзеці ж ёсць. Гастрыт злосна. Дзеці самі хай хапаюць сваё шчасце, дабіваюцца і рвуць, адваёўваюць. Ну, понятно. Тады давай з'ездзі куды, на мора. Ты ж хацеў на курорт. А чаго? Хоць пад старасць хапанеш на ўсе 100. Гастрыт стомлена. Нічога не будзе. Сплыў мой час. Растрасуся па дарозе. Не, гнілымі зубамі арэх не раскусіш. Васіль узяў білет, агледзеў яго з усіх бакоў. Ды кажа, што не трэба табе гэтыя грошы. Гастрыт. Іх жа ў мяне няма. Як быццам ёсць, а няма. Як заўсёды. Палова туды, палова сюды. Васіль. Ну, калі так. Нечакана скамечыў білет, сунуў яго ў рот. Няхай грошы ў дзяржавы застануцца. Ёй трэба. Пажаваў, праглынуў. Хоць і машына ўсё адно нясмачна. Закусіць трэба. Гастрыт дзіка. О! Схапіў са стала нож, кінуўся на Васіля. Васіль, хапаючы яго за рукі. Ты што, Мікіта, хіба ж можна ножом чалавека? Ты што? Гастрыт, вырываючыся. Год. Васіль. Во, як ты за сваё шчасце б'ешся. Да смерці, да крыві. Мабыць, і Андрэй тваіх рук дзела. Гастрыт. Аддай, гад! Васіль. Ты напісаў тады ў раён. На Андрэя. Я! Васіль. Ах ты, слізняк! Палавіннік пракляты! Адкрыў кулак, скамечаны латарэйны білет ляжыць на далоні. На! Во яно, тваё папяровае шчасце! Бяры, цэлы! Гастрыт схапіў білет. І ідзі адсюль, ідзі, Мікіта! У мяне нешта ў грудзях хлопнула. Ідзі. Хіліцца да падлогі. Гастрыт спалохана выбягае. Што гэта ты, а? Здурнела. Пад старасць. Нам жа да серады дажыць трэба. Да серады. Кліча. Ганна, Ганна, прынясі вады з калодзежа. Аблі мяне.
Концы отдаю. Зацямнение. Вые за окном ветер, а ў хаце цёпла, а ў хаце утульна. Старенькі дынамік на сцяне іграе сумную мелодыю. На палку перад печкай ляжыць Васіль. Роўны выцягнуты, рукі сашчеплены на грудях. У руках насовачка. Уваходзіць Ганна з вядром. Доўга і спалохана глядзіць. Ганна ціха. Васіль, а Васіль. Цішыня. Выпусціла вядро з рук, загаласіла. А мой жа ты, Васілька, а на што ж я цябе аднаго пакінула? А табе ж, можа, што-небудзь трэба было. А можаш, я б табе чым дапамагла. А нічога ж ты мне не сказаў, не развітаўся. Васіль нечакана расплюшчыў вочы, павярнуў галаву. Ты што, ашалела? Ганна спалохана. Ай! Чаго скуголіш? Ганна, цяжка дыхаючы. Каб ты праваліўся! Чаго ляжыш, як чурбан? Я думала, што ты ўжо гатоў. І рукі сашчапіў. Трэніроўку рабіў. Прымерваўся, як буду ляжаць на покуці. Ну і як? Паскудства. Асабліва, калі галосяць. Адным словам, калі што якое, каб каля мяне ніхто не скавытаў. І ты таксама. От гэта ўжо ў цябе не спытаем, як захочам. Устану з труны і выганю ўсіх к чортавай матары. Ціха пражыў, ціха і на сонца пайду. Прыспечыць, бяжы ў хлеве над казой паплач, а ля мяне каб моўчкі, без слёз і без слоў, а то яшчэ гастрыт жалобную прамову засабачыць. Забралі яго. Куды? У бальніцу. Машына прыязджала, і ён занядужаў. Доктарка пытае, дзе баліць, а ён п'яўка ў грудзях, кажа, сэрца смокча. У цябе дык хоць проста лопнула, а ў яго п'яўка. І што гэта такое? Усе нешта хварэюць у гэтым годзе. Цяжка яму будзе. Што? Нічога. Сонца і сёння няма. Няма. Снег круціць, неба нізкае. І сцяжынку вешкі замяло. Дык а каму ж па ёй хадзіць? Адна я на нагах. Замяло. Не дачакаюся, каб хоць каліўца сонца. Даль Бог устаў бы з ложка. Каб у бальніцу лёг, дык даўно б ужо устаў са сваім інфарктам. Ніякага ў мяне інфаркту няма. Проста сэрца лопнула і ўсё. І прасілі, і малілі, упёрся, як бык. Ні ў якую. Пеўня, бачыце, яму ў палату трэба, каб кукарэкаў зранку. Я без пеўня не магу. Баюся. Заснуць засну, калі раніцай не закукарэкае, магу не прачнуцца. Дык хто ж гэта пеўня ў палату пусціць? А калі я захварэю, дык што мне, казу з сабой браць? Ляжыць сабе, калодзежную ваду сёрбае, лечыцца. Хопіць квактаць. Хадзіла па пошту. Хадзіла. Паслалі ўсё. Хутка знойдуць, казалі. Прывязуць твайго Грышку. Як гэта прывязуць? Што ён злодзей ці што, каб яго прывозіць? Сам прыедзе. І чаго яны так жывуць? Ні ўва што не вераць, ні да чаго сэрцам не прывязаны, смяюцца над усім. Рэдка на сонца глядзяць.
Знов сонца. А ты маўчы. Паўза, старая тупая каля печы. Дзед слухае завею, гаворыць радыё. Раптам роспачна засмяяўся. Ну, людзі! Чаго это ты? Васіль паказаў рукой на дынамік. Ваююць! Старая паслухала. Знайшоў, з чаго дзівіцца. Заўжды ваююць. Не там, дык там. Дурні, як быццам рабіць больш няма чаго. Чаго ты разбубніўся? Сам жа ваяваў. То не раўняй, то трэба было, то за радзіму. А мо і ім прыспечыла. Сказалі ваяваць і ваююць. Падышла, прысела каля палка. Як табе сёння? А нічога, палягчэла неяк, ды і баліць, здаецца, слабей. Маўчыць, слухаюць завею. Васіль, а чаго это мы жылі? А што было рабіць? Нашай згоды бацькі не пыталі. Нарадзілі і ўсё. Хочаш, не хочаш, а жыць трэба. Жыць і чалавекам застацца. Цяжка. Ганна ўздыхнула. У цябе хоць грышка недзе ёсць. Ну, хай сабе не піша, але ж жыве па-людску. А мой Віцёк? І ў каго толькі такі ўрадзіўся? І хто вінаваты? А якім яму яшчэ радзіцца было? Вунь дактары парадзіву на жанок цяжарных сварацца. Піць не можна, куріць не можна, хвалявацца не можна. А то дзіця дрэннае родзіцца. А пад бомбамі ляжаць можна? А жыўцом гарэць у сваёй хаце можна? А сядзець во з такім жыватом у сцюдзёнай балотнай твані можна? А ўвесь час калаціцца ад страху, што цябе во-во схопяць і заб'юць можна? А галадаць можна? А самой у людзей страляць можна? Ён, мой Віцёк, яшчэ там у мяне пад сэрцам на ўвесь свет абазліўся. Якім жа яму было яшчэ нарадзіцца? Толькі няўдачным. Бабе трэба ласкавай быць. На сонца, як ты кажаш, часцей глядзець. Тады і дзіцёнак цёплым родзіцца і ласкавым. А я толькі ваявала, ды вайны баялася. Толькі дзетак нараджала ды хавала. Рабіла, рабіла, рабіла. А на гэтым свеце няма чаго пакінуць. І на што нарадзілася? Мы з табой нарадзіліся людзей хлебам карміць. У сенцах нешта ляпнула. Падняў галаву з падушкі. Чуеш? Нехта дзверы адчыніць не можа? Чуеш? Гэта вецер. Не, Ганна, не. Прыйшоў нехта, я крокі чуў. Ідзі сустрэнь, прыйшоў нехта. Ганна пайшла да дзвярэй, але дзверы ўжо самі адчыняюцца. На парозе Гастрыт, загорнуты ў бальнічную коўдру. З-пад коўдры бачны белыя і споднікі. На нагах галёшы. Гастрыт запалым голасам. Холадна, ой, людцы, холадна. О, божухна! Дзе Васіль? Тут. Хварэеш усё? Не, паміраю. Гастрыт з адчаем.
А я с больницы утек. Возьмите меня. Колють, а мне все тяжей. Порошками кормят, а мне все страшней. Не могу больше. Тяжко, холодно, страшно без вас. Василь, я твою смерть на себе возьму. За двоими яна не прыйдзе. Только не прогоняйте меня. Пошкодуйте. Ведаю, няма за что. Просто так. Вы гэта умеете. Я вот тут каля печи на подлозе прилягу и молчать буду. Не прогоняйте меня, не прогоняйте только. Зацямненне. Хата каля печы на палку голова до головы ляжаць Васіль і Гастрыт. Два старыя чалавекі. На сконе доўгая зімовая ноч. За акном злосна і тужліва вые ветер. Гастрыт падняў галаву трывожна. Ты спіш, Васіль? Не. Не спі, ладно? Не буду. Боюся. Чаго? Боюся, што Бог ёсць, ці сонца твоё. Боюся, што спытае. А што мне сказаць яму? Васіль бярэ кубак, зачерпвае ваду. Васіль, выпі. Вода душу супакоіць. Выпі. Гастрыт п'е. Васіль таксама. Гастрыт. Ты про мяне, Васіль, яшчэ што-небудзь скажы. Васіль уздыхнуў. Што сказаць? Што казаць? Усё, самае нядобрае, самае паганае. Я цябе слухаю, душа спакайнее. Гэта ад вады. Ад цябе, ну пагавары. Туды ж нельга з неспакойнай душой ісці. Пагавары. Жыў, як усе, шчасця хацеў. Чаму ж мне так мылосна? Чаму ж цішыні ў душы няма? Ты любіў мала. Мала. Шкадаваў мала. Мала. Плакаў мала. Мала. Яшчэ, кажы яшчэ. Усё. Разумней любові, шкадавання і слёз людзі нічога не прыдумалі. І ці прыдумаюць, спі. Не магу, болей скажы, пасудзі. Я не суддзя, Мікіта. Ды ты і сам усё ведаеш. Гастрыт заплакаў. Господи, за што? Я ж чэсна працаваў, падтрымліваў, стараўся, казалі ісці, ішоў, казалі рабіць, рабіў, гаварыць, гаварыў. Ой, Васіль, свет такі паганы. Васіль, свет добры, чысты. Гэта мы яшчэ дрэнныя. Нам саміх сябе перарабіць трэба, а мы, дурні, усё свет перарабіць хочам, пад сябе падагнаць. На Андрэя вашага тады я напісаў. Я ведаю. Але я правду напісаў, я не за Алёны. А тому что саботаж. Не слухай, знов кручуся. За Альоны. Я ведаю. Дык любіў жа. Любіў. Як думаеш, дзеці прыедуць, калі я? Прыедуць? Ой, як цяжка. Прыедуць.
Поможи мне, Василь. Чым? Помолися, Бога няма. Каб быў, ён бы нас не давёў да гэтага. Помолися свайму сонцу, каб хоць на магілку маю свяціла. Яно будзе свяціць. Спі. Дай воды. Васіль падае ваду. Гастрыт прагна п'е, ставіць кубак, адварочваецца і заціхае. Увайшла Ганна з вядром у адной руцэ і з дрывамі ў другой. Тупае ля печы. Ці спіцё вы там? Не. Што на сняданак рабіць? Што зробіш, тое і ладна. Старшыню ж сустрэла. Перадай, кажа, свайму неўміручаму дзеду. Гэта табе значыць, што калі пішуць ананімкі, дык не падпісваюцца і адрас не пакідаюць. А я ведаў. Першы раз у жыцці ананімку пісаў. А коня, кажа, мы яму і так дадзім. Бесплатна. Аформім як ветэрану. Варта было, кажа, за такога глупства шум на всю краіну падымаць. Так і сказаў. Ну, дапякло, уздыхнуў. Што ж рабіць? Я паміраць настроіўся. Кінь такое гаварыць, не дражні яе. А чаго? Нараджацца ж ні ты, ні я не баяліся, а яе чаго баяцца? Што на дварэ? Развязло. Вецер сыры, са страхі цячэ. Васіль зусім іншым голасам. Адліга. Першая. Яшчэ прымарозіць. Васіль сам сабе. Усё. Марудна пачынае падымацца, трымаючыся рукой за сэрца. Абапёрся на локаць, паляжаў так, аддыхаўся, потым яшчэ трохі. Яшчэ рука саслізнула, упаў на падушку. Ляжыць нерухома. І зноў гэтак жа цяжка і марудна падымаецца. Сеў. Дрыжачай рукой узяў кубак, напіўся. Звесіў худыя босыя ногі ў белым. Ганна выходзіць з-за печы. Ганна ўражана. Ці ты шалеў? Чаго ўскруціўся? Пайду на вуліцу, ветрам падыхаю. Вядро прынясу, тут дыхай. Васіль не адказаў. Толькі глядзіць, па-мужчынску, як гаспадар. Пакорліва нават паспешліва прыносіць штаны. Бубніць. З парваным сэрцам на вуліцу. З парваным сэрцам на вуліцу яму захацелася. Доктарка вунь казала, каб ляжаў і не варушыўся. Давай памагу. Васіль. Сам. Адзяваецца, нерашуча злазіць з палка, выпрамляецца. Пастаяў, аддыхаўся, зрабіў першы крок, пайшоў па хаце, зірнуў у акно. Чуваць капёж. Расчулена. Капае. Падышоў да жонкі. Накінь мне кажух на плечы. Рукі цяжка падымаць. Ганна апранае Васіля. Гастрыт падняў галаву, глядзіць. Давай я цябе выведу. Васіль сам выходзіць. Ганна. А? Што, Мікіта? Хадзі сюды. Ганна падыходзіць. Паказвае рукой на дзверы. Ты яму не давай паміраць, не пускай яго туды. Што хочаш рабі, сама заместа яго ляж, а не пускай.
Ён тут павінен быць. Там яму няма чаго рабіць. Ляжы ты, Мікіта, ляжы. Прытуліся да мяне, калі можаш. Ганна сагнулася да яго, прытулілася, пагладзіла па валасах. Мікіта. Лёгчэй стала, заўсім лёгка. Памятаеш, ты хадзіла ў Піліпа свайго дазволу прасіць, каб жыць з Васілём? Ага. Схадзі яшчэ раз на кладзішча. Ва ўсіх, хто там прабачэння папрасі за мяне. Сам не паспею. Сходзіш? Добра, Мікіта, добра. Ты не трэба. А лепей цяпер схадзі, зараз ідзі. Ідзі, Ганна. А то я раней. Ідзі. Добра, добра. І скажы, Васілю скажы, каб ён ведае. Усё, даруй. Ідзі. Ганна спалохана падыходзіць да дзвярэй, але не выйшла, а толькі сцішылася ля парога. Гастрыт выпаў з-пад коўдры, стаў на калені. Дзе ты, хто ты? Ці ёсць ты? Не ведаю. Калі ёсць на зямлю гэту, ты мяне ўжо не пусціш. Я не слухаў цябе і не пачуў. Дай здароўя Васілю. Ты на ім тут яшчэ і трымаешся. Калі б можна, калі б другое жыццё, я б... У мяне б нічога не было. Я з дуру людзей жыць вучыў, а мне б дзяцей нянчыць, хлеб расціць і глядзець на сонца. Гэта святое. Гэта ўсё. Падымаецца ўслед на палок, знікае за посцілкай. Ціхая паўза. Ганна ледзь чутна. Мікіта. Зразумела ўсё, усхліпнула. А божачкі, а Мікітухна. Ляпнулі дзверы, увайшоў Васіль. Ганна хуценька выцерла слёзы. Васіль капае. Ужо не пры марозе, цёплы вецер наваліўся. Вясна за дзела ўзялася. Ідзі ляж, Вася, на ложак каля акна. Няма калі разлежвацца, гной хутка вывозіць, каб з цёплым дажджом у зямлю. Развіднее, пайду за сваім канём. Куды? У цябе ж сэрца. Сэрцы ва ўсіх, а зямля не чакае. Зірнуў на Ганну. Што? Ты толькі не хвалюйся, табе нельга. Табе жыць, Вася, трэба. Заплакала. Васіль ласкава, нават пяшчотна. Чаго ты? Ганна. Мікіта памёр, здаецца. Васіль узлез на палок, зазірнуў за посцілку. Васіль. Які сёння дзень? Ганна. Серада. Васіль. Што ж гэта ты, Мікіта, мой дзень заняў? А, значыць, у аўторак давядзецца. Ганна. Што, Вася? За канём я ўсё-ткі пайду. А ты схадзі, касцюм яму купі, бялізну, чаравікі, ну і напамінкі. Трэба па-добраму чалавека да сонца адправіць. Добра.
На пошце тэлеграмы дзецям адбі. Так і так. Бацька памёр. Прыязджайце. Адрасы ў яго кішэні. Ён казаў: хату прыбяры, і яго, і нашу, і ката яго забяры да нас. Ага. Ну, а пра астатняе я са старшынёй дагаваруся. Вася, ён цябе памаліцца прасіў. Добра. Мне выйсці? На што? Стой побач, толькі ціха. Добра. Яны выйшлі ўперад, спыніліся. Двое старых працаўнікоў зямлі нашай. Глядзяць у той бок, дзе кожную раніцу за іх доўгае жыццё зыходзіла сонца, каб асвятліць і сагрэць вечную зямлю. Васіль ціха і ўрачыста. Аджыў сваё чалавек. Прыйшла яго ноч. Прыйшоў наш вечар. Дзякуй вам, бацька, маці, што вы нас нарадзілі і вырасцілі. Дзякуй таму, хто дадумаўся Адама з Евай стварыць. Дзякуй, што яны род людскі па свеце пусцілі. Ішло, ішло, і да нас дайшло. І мы некалі вочы расплюшчылі і сонца ўбачылі. Ні за адну, нават самую горкую слязінку не наракаем на жыццё. Дзякуй за тое, што жылі, мучыліся, смяяліся, плакалі. Дай і нашым дзеткам цяпла і святла. Сагрэй іх. І ўратуй ты нас ад нашай чалавечай дурноты. Уратуй ты нас ад гэтага. Уратуй. Няхай ва ўсіх будзе шмат дзяцей. Можа, і нашы душы прыляцяць сонца і ў іх уселяцца. Сонейка, наша сонейка, прачынайся. Прыглядаецца, выходзіць уперад. Ганна, ідзе нехта, у вёску ідзе. Ганна падыходзіць да яго. Стаяць, глядзяць, чакаюць. Заслона. 1983-1988 гады.